Сёлета студзеньскія музычныя вечары пройдуць з 9 па 13 снежня. Удзел у фестывалі ўжо пацвердзілі музыканты 10 краін: Беларусі, Германіі, Грузіі, Літвы, Польшчы, Расіі, ЗША, Украіны, Кітая, Нідэрландаў. Магчыма, што яшчэ далучыцца Італія. Усяго каля 300 удзельнікаў. Сярод іх 12 вакалістаў, 5 аркестраў і 2 хора. Предложение наших слушателей приезжает, конечно, замечательный киевский молодежный хор «София», который был в прошлом году. Впервые будет хор академический, камерный, из города Гомельский. И руководитель там заслуженная наша республики. Она из России приехала, но уже 20 лет находится, живет в Белоруссии, Соколова. Упершыню на фестывалі выступяць зорка мировых оперных тэатраў Тарас Штонда, лаўрэаты міжнародных конкурсаў Уладзімір Дулаў, Александра Момінава, Алена Сакалова, Кая і Клея Кашубайта, аркестры беларускіх народных інструментаў Брэсцкага музыкальнага каледжа пад кіраўніцтвам Алексея Загарчука. Сюрпрызы чакаюцца ўжо з першага фестывальнага вечара. Пара нам начынаць 9 числа са свайго аркестра. І вот этот аркестр начынае. Но это большое испытательное экзамен нашему оркестру, потому что Штонда будет петь с этим оркестром украинские песни. Потом Момінава будет петь с этим оркестром украинские песни. Это первое отделение. А второе отделение мы хотим пустить, потому что Штонда и в классике должен показаться. Значит, там будет наш концертмейстер, прославленный белорусский концертмейстер Константин Артем. Акрамя 4 вялікіх музычных вечароў 10 снежня ў Мускаледжы адбудзецца дадатковы канцэрт, 11-га калядны баль, 12-га канцэрт арганнай музыкі ў касцёле на цэнтральнай плошчы Брэста. У ім возьме ўдзел народны артыст Беларусі Ігар Алоўнікаў. Таісія Засім і Ніна Залатніцкая праспяваюць «Аве Марыя». Эстрадна-джазавая трэя Вячаслава Пляско, Константіна Віленскага, Алега Роўды і лірыка-драматычны барытон Альберта Ніделя, саліста Балтыморскага опернага хора, завершаць музычны форум. Артысты выступяць з сімфанічным акадэмічным аркестрам Беларусі пад кіраўніцтвам Александра Анісімова.